Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнік нашай сённяшняй перадачы палітычны аглядальнік радыё Свабода Сергей Навумчык. Сергей, прывітанне. Прывітанне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта гадавіна, важная гадавіна. Нехта можа скажа, хіба не адна з самых важных гадавіна ў найноўшай гісторыі Беларусі. 25 гадоў таму з Беларусі была выведзеная апошняя ядзерная ракета. Пасля гэтага Беларусь стала без'ядзернай краінай. Вот я нагадаю, некалькі гадоў таму, а прынамсі 11 гадоў таму, Александр Лукашенко заявіў, што гэта была велізарнай памылкай, што зброю выводзіць не трэба было. Это, маўляў, прынялі нацыяналісты на чале з Шушкевічам. І, маўляў, калі б у нас была зброя, з намі зусім інакш размаўлялі. Сергей, вот, скажем так, заднім лікам, ну і як вот вы, як палітык, тады разважалі, это ацэньвалі. А можа і сапраўды шкада, што няма. Ну, як у той час, у пачатку 90-х, як дэпутат Верховного Совета, я таксама, як і іншыя, галасаваў за вывод ядзернай зброі. Я думаю, што Александр... Як здаецца, і Лукашенко, дарэчы, нацыяналістам не быў. Так. Я думаю, што і Лукашенко галасаваў за вывод ядзернай зброі. Во всякім разе, ніякага голосу тады пры абмеркаванні, гэта былі і адкрытыя, і закрытыя пасяджэнні, ніякага ягонага голосу супраць выводу я не чуў. Ну, во всякім разе, я не магу яго прыгадаць, такі голас. Але сапраўды, вось тут ёсць некалькі аспектаў. Я лічу, што, безумоўна, што ядзерную зброю трэба было выводзіць з Беларусі. Пытанне, правда, што яе было выводзіць трэба з пэўнымі умовамі. І я яшчэ нагадаю, што пытанне пра стварэнне ў Беларусі без'ядзернай зоны, ператварэнне фактычна Беларусі без'ядзерную зону, яно паўстала яшчэ ў 90-м годзе, калі ішло прыняцце дэкларацыі аб суверэнітэце, і менавіта тады мы, дэпутаты БНФ, унеслі вось гэты пункт пра тое, што Беларусь імкнецца зрабіць нейтральнай краінай і зрабіць сваю тэрыторыю без'ядзернай зонай. І гэта, я хочу сказаць, што было падтрымана літаральна усімі і прыхільнікамі Народнага фронта, і непрыхільнікамі, і тым жа самым Лукашэнкам. Чаму? Таму што вельмі свежы быў у памяці Чарнобыль. Вось гэты ядзерны атамны монстр, які выбухнуў паблізу ад Беларусі, 70% радыёнуклідаў усяго гэтага высыпалася на тэрыторыю Беларусі, яно не пакідала ніякага іншага практычна варыянта. А далей просто там адбылося наступнае. У 93-м годзе, між іншым, па прапанове Александра Лукашэнкі, дэпутата Лукашэнкі, Верховны Совет Беларусі прагаласаваў, большасць дэпутатаў прагаласавалі за далучэнне да сістэмы калектыўнай бяспекі АДКБ, які фактычна кіраваўся расійскім генштабам. Тады БНФ выступаў вельмі супраць гэтага, увогуле беларускае грамадства выступала супраць гэтага, ну, але арыфметыка вырашыла, большасць дэпутатаў прагаласавалі, і ў канцы года Шушкевіч падпісаў гэтае, так сказаць, ліст пра тое, што Беларусь далучаецца да сістэмы АДКБ. Сергей, я тебя перепыню. Сергей, одну секунду. Справа ў тым, што, ну, вот ты ўжо сказаў, што як бы і наконт без'ядзернасці, і наконт нейтральнасці, дарэчы, была фармулёўка «Беларусь будзе імкнуцца». Ну, імкнуцца да чаго бы то ни было, можна як бы доўгім шляхам. І в этом сэнсе, як бы, што АДКБ, ну, фармальна не супярэчыла. Ну, да, мы імкнемся, ну, а вот пакуль заключілі дамову. Гэтакую ядзерную зброю, ну, апрыорі кажучы, можна было у себя захаваць, можа быць. Так, ну, в Конституції написано, ми імкнемся. Ну, імкнемся, так може і Злучені Штати імкнуться, і Росія імкнуться. В якой-небудь історичній перспективі стати без'ядерною. Ну, а покуль такое життя. Так все ж таки можна було заховати? Вот в тим контексті, при тих, якби, вот ви сказали зараз про настрої, якби, внутрі білоруському громадстві, внутрі, скажімо, парламенту.
А знешнія гульцы як Мгм. себя поводили? Ну, Юра, найперш я хочу адказаць на гэтыя ваши словы, што гэта не супярэчыла. Не пагаджуся, супярэчыла. То все роўна як сказаць, што я імкнуся быць вегетарыянцам, але вось гэты месяц і наступны я з'ем там па паўпарасёнку, а потым я з'ем яшчэ там аднаго парасёнка, а потым я там з'ем, я не ведаю, там яшчэ штосьці, ну а потым калі-небудзь я стану вегетарыянцам. Не, гэта абсалютна канкрэтная прававая формулёўка, імкнуцца, паняцце імкну, я маю на ўвазе нават не нейтралітэт, это ўжо абсалютна канкрэтнае, але і імкнуцца. Вот тое, што ўступілі ў ДКБ, гэта якраз было не на шляху да нейтралітэту, а наадварот, супрацьлеглых. Калі гаварыць пра знешніх гульцоў, то найперш, канешне, настойвалі і вельмі былі зацікаўлены, это натуральна, у выводзе ядерной зброі, ну, найперш Злучаныя Штаты Амерыкі. Я сказал бы нават, можа быць, так даволі рэзка, але вось па маіх уражаннях тады ад сустрэч з амерыканскімі палітыкамі, калі ўжо шчыра казаць, лёс беларускай дэмакратыі, амерыканскіх палітыкаў цікавіў, можа быць, на 1%. А 99% цікавасці да Беларусі гэта была ядерная зброя. Все сустрэчы з палітыкамі амерыканскімі, з сенатарамі, з конгрэсменамі пасля абвяшчэння незалежнасці, ну, як правіла, яны круціліся вакол гэтага пытання, ну, а сапраўды Беларусь любіць ядерную зброю, мы гэта перакананы, а калі гэта адбудзецца, і гэтак далей, і гэтак далей. І вось, ну, это абсолютно, як бы, з аднаго боку, ну, нормальное такое, конечно, нормальная позиция. Ясно, что Америка была зацікаўлена, і Запад быў зацікаўлены. І, між іншым, я нагадаю, што ў 90-91 годзе Америка выступала супраць развалу СССР, супраць конкретно беларускай незалежнасці, украінскай незалежнасці. Яны баяліся, што вось замест адной ядернай дзяржавы будзе 4. Я нагадаем, Юра, што яшчэ акрамя Беларусі ядерная зброя была у Украіне і ў Казахстане, ну і, конечно, на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Вось 4 краіны мелі пасля распаду СССР ядерную зброю. Таму, конечно, гэты інтарэс Амерыкі, ён, ну і Захаду ў цэлым, ён быў. Сергей, а вот цікавы момант. Я сапраўды, як парламенцкі журналіст, таксама тады на пачатку 90-х, як бы мовіць, бачыў крышачку бачыў эту кухню, і я сапраўды бачыў, наколькі амерыканцы былі зацікаўлены. Наколькі для іх это было ідэфікс, это была галоўная праблема. Але вот дзіўна, што расейцы, ну, прынамсі, расійскія дыпламаты, якіх я там бачыў, расійскія аналітыкі, ну, вот они так не пераймаліся. Хаця зброя это выводзілася да іх, ці не выводзілася б, калі б Беларусь, скажем, катэгарычна адмовілася. Але яны абсалютна не пераймаліся. Хаця, здаецца, ну, это быў іх інтарэс, таксама ядерная дзяржава. А вот чамусьці не. Ці у мяне не зусім адэкватнае уяўленне. Но мне здаецца, што расейцы так асабліва не ціснулі. Расейцы не ціснулі, таму што ціснулі амерыканцы. Это з аднаго боку, з другого боку не. Я думаю, Юра, уяўленне в цэлым правільнае, але прычыны гэтага, як мне падаецца, у тым, што, ну, па-першае, Расія мела непараўнальна большы ядерны патэнцыял, чым Беларусь, а па-другое, і гэта таксама важны момант, кнопка, ядерная кнопка, все ж таки была у Ельцина. Яна была у прэзідэнта Расіі. Калі б сабе уявіць, што вот, ну, тады быў кіраўніком Беларусі Шушкевіч, скажем, Шушкевіч захацеў бы запусціць там ядерныя ракеты, я не знаю, там на Москву, на Варшаву, там кудысь яшчэ, там ці ввогуле ў космос, так? Ён бы гэтага тэхнічна просто не змог зрабіць. У Шушкевіча ў кабінеце, я памятаю, в гэтым будынку па Карла Маркса, ну, ён займаў былы кабінет, дзе раней сядзелі першы сакратары ЦК, скажем, Машэраў, там іншыя, так? Значит, у яго злева за ім, здаецца, быў тэлефон, быў столік і стаяў пад такім пластиковым калпаком тэлефон. Ці там была чырвоны гэты дыск, ці ён сам быў чырвоны, штосьці такое. Ён казаў, што
вот это вот ядерная, так сказать, сувязь. Ну, это, насамрэч, это была прамая сувязь з Ельцынам, з расійскім прэзідэнтам, хаця ў яго была іншая сістэма, там ВЧ прамой сувязі, але вось гэта быў якраз тэлефон на выпадак, секунду, ядернага удара. І лічылася, што калі будзе Ельцын наносіць ядерны удар, ён праінфармуе пра гэта Шушкевіча, прэзідэнта Украіны, прэзідэнта Казахстана. Вось і все. Таму, в прынцыпе, расейцам так асабліва хвалявацца тут не было нагоды. Сергей, ну а вот я все-таки еще про два аспекта как раз российской позиции. Ну так, вы сказали, что сапраўды кнопка как бы кіравання гэтымі ракетами, якія были ў Беларусі, яна была у Москве. Але я памятаю, что и тады нават в 90-х годах беларуская школа кампутарная, она и тады была не кепская, и зараз яна застаецца, як бачым, варгеймінг, там IT-краіна. Вот. Ну, теоретично кажучи, эти коды можно было взломать. И я памятаю, тады эти размовы и шли. Что, ну, при жадании, да, это имело бы политичные наступствы. Ну, и вот калі Лукашенко уже в 10-м годзе казаў, што калі б у нас была ядерная зброя, з нами бы інакш размаўлялі. А чаму? Калі кнопка в Москве, чаму б з вами размаўлялі, з ім размаўлялі інакш, так сказать, калі б все роўна кнопка спачатку у Ельцына была, потом у Путина. Ці все ж таки, вот, магчыма, тады это неяк абмяркоўвалася ў нейкіх палітычных колах, магчыма, в навуковых. Чисто технично можно было взломать? Можно было взять контроль над этим? Юра, я абсолютно, поклавши руку на сердце, хочу сказать, что я не хочу сказать, что такие варианты у палітычных колах не абмяркоўваліся, але я ни на сессиях Верховного Совета, ни открытых, ни закрытых, как это были, ну, как правило, закрытые паседжанні, калі вот эта ядерная тема абмяркоўвалася, ни недзе ў кулуарах, просто вот я не чуў про тое, что вот давайте мы как-нибудь взломаем, вот, а вот можно взломать и запустить, так сказать, там ракеты кудысьці. Вось до такого, ну, безотказного, так сказать, абсурдного не доходило. При мне во всяком разе. Вот, ну, а вот я думаю, что меў на увазе в 2010 годзе Лукашенко, калі казаў, что з нами бы размаўлялі інакш, калі б у нас была ядерная зброя. Чаму? Калі это не ваша зброя. То есть она физично была на территории Беларуси. Я разумею, Юра. Як бы... Юра, тут справа в тем, что когда мы говорим про ядерную зброю, мы случайно маем на увазе, вот, так сказать, ну, ядерную зброю при моменте нанесения, при выкористании, да, вот нанесения ядерного удара, вот дадена команда, ракета полетела, там, не знаю, 10, 15, 20 хвилинов, так сказать, взрывается не за там, да, там за 2000 километров, там за 3. Але справа в тым, што калі нават выключыць, вот калі нават просто уявіць сабе, што, ну вот, окей, скажем так, да, я все-таки служыў в ракетных войсках, ну, правда, не стратэгічнага, а тактычнага, скажем так, прызначэння. Але да, у нас была система Луна, якая, по-русски называлась Луна, якая, в принципе, это была, ну, это был носьбіт ядерной зброі, хотя она, это была тактычная ракета, она летела, 150 километров максимум. Так вось, уявім сабе, што у гэтых ракет прыбралі, вот тых ракет, якія былі ў Беларусі, прыбралі рухавікі. То бок яны ўвогуле нікуды не могуць злецець. Яны просто вот это, ну, болванкі, а то і былі болванкі, начыненыя, значыць, там ядернымі кампанентамі. Так вось, ужо ў такім выглядзе, яны уяўлялі сабой вельмі моцны фактор. І фактор небяспекі, і палітычны фактор. И вот то, что говорил Лукашенко, я думаю, что он меў на увазе менавіта гэта. Ну, тут можно будаваць розныя версии, як, напрыклад, такую. Як вот мы зараз бачым, на што ён здольны, калі, так сказать, фактычна пайшоў на шантаж мігрантамі. А чаму б, скажем, было не пайсці на шантаж плутоніем? Вот вы з нами так, ну, а мы зараз Ирану загоним там столько-то килограмм плутония. И все. И цалкам меняется ситуация у Иране и так далее. Бо мы ведаем, колькі это трэба часу, каб выпрацаваць, так сказать, плутоний. И тому, ну и только плутоний, всех это ядерных компонентов. И тому
вось гэтая тэма вывода ядзернай зброі тады ў 92-м, нават у 91-м, 92-м, 93-м годзе яна так сказать, часткай было і гэта. І вот гэта менавіта важна, бо фактычна тады ядзерную зброю я зноў жа скажу, што я галасаваў за вывод ядзернай зброі, я лічу і лічыў, што ядзерную зброю трэба было выводзіць, але мы павінны былі выставіць пэўныя умовы Злучаным Штатам. Так, мы пазбаўляемся ад гэтых ядзерных кампанентаў, але не за так. Вось, скажем, $2 мільярда безвыплатнага крэдыта, ну, безвыплатнай фінансавай дапамогі. Чаму не? Ну, скажем, это ў межах бюджэта Беларусі. І калі б мы такія грошы, Беларусь такія грошы атрымала, а Расія атрымлівала ў дзесяткі разоў больш, палову з якіх, між іншым, яна не вярнула тады ў ельцынскія часы, я маю на ўвазе, то можна было б пачаць рэальныя рынкавыя рэформы, а галоўнае, ужо тады можна было б істотна палепшыць эканамічную сітуацыю і, што вельмі важна, сацыяльную сітуацыю. Не было б гэтай сацыяльнай напружанасці, і шансы Лукашэнкі прыйсці да ўлады былі б непараўнальна меншыя, а можа быць, іх не было б зусім. Вот на вялікі жаль, я таксама быў паддаўся вот гэтай эйфарыі, што мы вось адкрыта выведзем ядзерную, просто аддадзім вот такія мы шчырыя беларусы, все там украінцы выставляюць умовы, а вот наце, да, так сказать, мы за открытым сердцем, за открытой душой идем. Сергей, вот адзіным, я договорю, адзіным палітыкам, які ставіў так пытанне жорстка, быў Пазняк. Ён сказаў, да, за вывод ядерной зброі, але з пэўнымі умовамі па суверэнітэце і пэўнымі фінансавымі умовамі. Ну, вот вы сами сказали, что только один политик. Выставить можно любые умовы. Можно хоть 10 миллиардов, хоть 100 миллиардов. Питание, ці удастся домагчыся гэта. Бо я так разумею, што Злучаныя Штаты не збіраліся асабліва траціць грошы на гэта. Яны не лічылі, што гэта столькі стоіць. Юра, мы не спрабавалі так ставіць пытанне. Украина якраз спрабавала, і яны тое сёе між іншым атрымалі. Ну, до речі, а вот это мое другое питание. Ну, а что так вот шмат они атрымалі? Я не чуў про некие велизарные гроши. Ну да, магчыма, штосьці они атрымалі. Но вот так, чтобы як бы, что называется, царского, барского плеча, чтобы вот в украинскім дыскурсе ввогуле хтосьці вот за 30 гадоў казаў, что мы ж вот атрымалі за ядерную зброю столькі, и вот мы расквітнели там и атрымали демократию. Я что-то не памятаю. Магчыма, что-то они атрымали, но это вот в палітычным, я повторяю, дыскурсе ніяк не фігуруе. А вы ведаеце, колькі яны атрымалі? Не, Юрий, я зараз не привяду конкретной лічбы. Я ведаю, что яны атрымалі, безумоўна, больш. Ну, Беларусь там атрымала штосьці, вот часам Шушкевич прыгадывае, 70 з нечым мільёнаў долараў на рэкультывацыю тых земляў, так сказать, дзе стаялі гэтыя шахты. Ну, гэта смешныя просто грошы. Украінцы, конечно, атрымалі значна больш, але галоўнае тады было, здавалася, галоўным, так, украінцы запатрабавалі гаранты. І вось гэты так званы Будапешскі мемарандум, які падпісала і Беларусь у 1994 годзе, прычым ужо Лукашенко подпіс свой паставіў, між іншым паставіў. Калі ўжо ты так супраць быў вывод ядзернай зброі, што ж ты падпісваеш, так сказаць, гэтае пагадненне? Так вот, па гэтым пагадненні Украіна, а потым і Беларусь атрымалі гарантыі суверэнітэта. Толькі, правда, згоднае жыццё паказала, што гэтыя гаранты, якія далі Злучаныя Штаты, там Великабрытанія, здаецца, Францыя долучыць, Расія, Крым паказаў і Донбас, што яны просто нічога не варты. Я скажу прамым тэкстам. Америка просто нас обдурила. Вот и найперш украинцев. Америка просто, американские политики обдурили. Сергей, я этот приклад шмат разоў прыводзіў, што, як не дзіўна, яшчэ у красавіку 13 году, за полгода до Майдана, беларускія ўлады тады дзейнічалі санкцыі амерыканскія, і яны як бы звярнуліся з нотай да уладаў Злучаных Штатаў, вот, сказавши, что это замах на суверенитет Беларуси, санкции американские, и что, мовляв, вы порушаете вот той самый протокол, той самый меморандум, на который... Я памятаю отказ амбассады Злучаных Штатов, что той протокол, той меморандум
это не юридычное, а моральное обязательство. Тогда это еще было сказано. А то, что вы это интерпретовали белорусы, украинцы, як нешта на іншае, up to you, это ваше право. Или вы так кепска разбираетесь в международном праве, то это ваши проблемы. Вот, Юрий, я и говорю, что американцы обдурили, потому что тогда, в 2004 году, между прочим, когда Лукашенко подписывал, не Шушкевич, Лукашенко подписывал в 94 году у-8, да, повинны были поглядеть, так, гаранты, какие гаранты, что вы робите, когда на нас нападают, куда идет американский флот, куда, вот гаранты, разумеется, так сказать, а не то, что сапраўды дали. Ну, они же не были там в таком выгляде записаны. Добре, я в дадзеным выпадку крышку про іншае. Вот вы кажете, что ніякой компенсации. Насамрэч компенсация была. Был так званый нулевой вариант в 96 году. И он как раз был незадолго до вывода ядерных ракет. И это был обмен на той час уже велизарных, ну, по тем часе, велизарных белорусских долгов в $1 миллиард за газ на кучу всяких речей. Компенсация за ядерное палево внутри тех ракетов, которые, значит, выводились. За сами ракеты, там по каких-то чернобыльских программах. Миллиард на миллиард. Ну, это таки клиринг. То есть это не то, что Россия дала этот $1 миллиард. Россия как бы просто обменяла долг на фактично долг, про який, видать, так само йшла розмова, бо, якби, видать, йшла розмова, что Россия компенсует. Вот она таким чином компенсовала. Так вот, вы сказали, надо было потребовать 2 миллиарда. Ну, отрымали миллиард, ну да, в принципе, клирингом таким, але сказать, что Беларусь ничего не отрымала, вот она отрымала этот миллиард дарования долгов. Хіба не? Не. Ну, по-перше, тут треба удокладніти, що сапраўды гэта Россия, не Америка, Россия, не Америка дала, а Россия списала там за позыку долг, так, белорусский, значит, всякий там набирал Шикевич, а потом набирал Лукашенко, за тыя ядерные компоненты, якія, вось, так сказать, она атрымала з гэтых беларускіх ракет. Сапраўды гэта так было, але час, понятие часа, ну, оно вельми істотне. Вот тут вельми важные детали. Мы говорим про 96-й, там, 97-й год, когда уже был Лукашенко, а я говорю про ту допомогу, финансовую допомогу, не от России, якая фактично есть, так сказать, ну, мы кажем, там, газовый, нафтовый наркотик, так, тримаються на ігле. Хотя это зовсім не так. Россия у всех этой годы користається фактично, ну, Беларусь використовує як заходній воєнний плацдарм, по сутності. Значить, так ось, а я говорю про ту допомогу, яку Беларусь мусила б отримати у 92-м году уже за вот гэтую свою згоду вывести ядерную зброю от Злученых Штатов. І гэта былі тады зусім іншыя грошы. І вот тады гэтая фінансавая дапамога дазволила б значна палепшыць эканамічную сітуацыю, не дазволила б прыйсці Лукашенку, так сказать, вот на гэтай мутнай вадзіцы сацыяльнага, так сказать, крызісу. Гэта одно, а другое, но мы можем паглядзець, сапраўды, вывозілі ядерную зброю у России. Гэта была рэкамендацыя Злучаных Штатов. Ну і што атрымалі? Россия узмацнила свой ядерный потенциал. Ніколи за все часы існування, скажем, сьогодні існування СССР чекісти не тримали палець на ядерній кнопці. Тримав, звичайно, генсек, ЦК тримала. Зараз ми бачимо, що чекісти мають ядерну кнопку під собою. Вот, так сказать, виник, я лічу, гэтай непродуманої політики, яку тоді ажыццяўляў на початку 90-х годов Белый дом. Белый дом не московский, про его гаворки нема, а Белый дом Вашингтон. Я разумею. Сергей, ну а вот зараз про Россию, вот вертаючися до вот тут такой дзіўнай даволі реакции России тады, что как бы Америку это вельми турбовало, и причем Америка хотела, чтобы эта зброя пошла России, а Россия, магчыма, тады в Москве разлічвалі, что Беларусь як бы, ну, все-таки близкая краіна, союзная краіна, в адрозненне от Украины, яна
як бы ад самага пачатку. Ну, я не кажу про Народны фронт, але калі казаць про кіраўніцтва краіны, про Ебіча, Шушкевіча, ну, яны, в принципе, были за дастаткова блізкія адносіны. І расейцы, магчыма, думалі, што ну вот будзе у нас ядерная зброя в Беларусі, а там уже все эти разлікі вайскоўцаў, подлетный час, что ракета, умоўно кажучы, з-пад Берасця будзе лететь там до Берліна, умоўно кажучы, хутчэй, чым я не ведаю, со Смоленска. І, магчыма, яны просто разлічвалі, что а нам по-любому хорошо. Выведут белорусы под тиском американцев, окей, ладно, у нас вот будет. Не выведут, это ж фактично будет наша ракета просто ближей до Заходу, ближей там до Лондона, Парижу, Берлину, ну и это нас задовольняет. Мы натиснем на кнопку, коли надо. Ну, ближей ракета. Магчыма, я вот этим тлумачилось, что яны фактично разглядали как бы ядерную зброю на территории Беларуси не так, как Лукашенко вот зараз. Мы бы там володали, да ничем бы вы не володали. Русские бы володали на территории Беларуси этой зброей. И это их, магчыма, задовольняло. Так? Так, я пагажуся з ну, не высновай, мы не можем казаць так гэта, але калі разглядаць гэта як версію, я лічу, што это абсалютна слушная, абсалютна рэальная версія, якая магла мець месца. Безумоўна, бо ад самага пачатку Расія ніколі, і што Расія пры Ельцине, што потым пры Пуціне, яны не глядзелі і зараз не глядзяць на Беларусь, я маю на увазе Крэмль, натуральна, ну і значную частку насельніцтва Расіі, бясспрэчна. Не глядзяць на Беларусь як на незалежную дзяржаву, якая ўжо, так сказаць, адкалолася давно і можа мець сваю самастойную палітыку. Не, яны ўспрымаюць гэта, ну, як такі гістарычны казус, які, напэўна, ці пэўна павінен быць, так сказаць, выправлены, які яны думаюць у бліжэйшым часе, відаць, спадзяюцца выправіць, так сказаць, зноў да сябе падцягнуць, што зараз мы і бачым, так сказаць, асабліва ў ваеннай сферы. Таму зусім магчыма, што яны так і разлічвалі, як адзін з варыянтаў, так, безумоўна, чаму не? Ён такі варыянт іх задавальняў цалкам. Сергей, ну і вот апошняе пытанне. Вот тут нам пишут наши глядачи, что Беларуси потребна ядерная зброя, все что. Ну, а вот на ваш погляд, калі б беларускія конструкторы, магчыма, это не такі вялікі сакрэт, падаравалі Александру Егоровичу, як кажем, Кім Чен Іну зрабілі бомбу, ну, шмат дзе. В Пакистане зрабілі бомбу, в Індыі зрабілі бомбу. І нічога ім, дарэчы, не было. Вот Індыі і Пакистану нічога не было. Ну, так іх, в принципе, пожурілі, як ты казаў. Ну, они ядерные державы. Да и Ким, ну, вот, жив-здоров, так сказать. Уже третий Ким. Калі б Беларусь, цяперашняя Беларусь, стварыла бомбу, якой была бы рэакцыя тых же США і России? Лукашенко з ядернай зброяй, і нават не проста з ядернай зброяй, скажем, нават з ядернымі кампанентамі, гэта, конечно, кошмарны сон. І, дарэчы, з'яўленне ў Беларусі гэтай атамнай электрастанцыі пад Астравцом, это таксама магчыма з гэтай оперы, як кажуць, бо пэўная выпрацоўка там, так сказаць, ідзе. Ядерных кампанентаў зусім мізэрных колькасцях, але тым не менш, это, конечно, ядерны сон. Ну, я думаю, что до гэтага не дайшло б, скажем, у Амерыкі, у Захада ёсць свае спосабы паўплываць на гэта, самыя розныя спосабы, і афіцыйныя, і, магчыма, неафіцыйныя. Што датычна Расіі, то вот я б такога не выключаў. Між іншым, прыгадаем, што некалькі гадоў назад, прычым это не аднойчы было, мінімум 2 разы прадстаўнікі расійскага генштаба гаварылі, што не выключаюць размяшчэнне на тэрыторыі Беларусі ядерной зброі. Такое было, і гэта гаварылі не нейкі там, былыя генералы ў маразме на пенсіі, а гэта гаварылі абсолютна дзейныя расійскія вайскоўцы, ну, з генштаба, это, не дзядзя Вася з суседняга пад'езда. Вот, таму вот тут гэтага выключаць, конечно, нельга, і так, як зараз ідзе сітуацыя, ну, я ўвогуле нічога не выключаў у тым ліку і гэтага, але калі мы будзем гаварыць кампактна, калі будзем гаварыць так вот ужо глобальна,
Ввогуле, нават я б так поставіў пытанне в ідэальным варыянце. Вот уявіць, што зрынуты рэжым Лукашэнкі прыйшла дэмакратычная ўлада, Беларусь, так сказать, ідзе на шляху дэмакратыі, праводзіць рынкавыя рэформы, прававая дзяржава, значыць, права чалавека выконваецца, свабода прэсы, все такое. Пытанне, ці патрэбна Беларусі ядзерная зброя, мой адказ быў бы не. Не. Сіла любой дзяржавы не ў тым, якой моцу у яго дубінка. Сіла найперш у тым, наколькі людзі любяць сваю зямлю, любяць сваю краіну, наколькі яны пачуваюць сябе шчаслівымі у гэтай краіне. Шчаслівымі ва ўсіх сэнсах, і матэрыяльным, і духоўным, і ў сэнсе свабоды. Вот гэтае шчасце. Я скажу, што калі я 2 гады служыў у войску і со мной быў, так сказаць, тут ляжаў пісталет Макарова, я сябе шчаслівым не пачуваў. Шчасце ўсё ж такі не ў наяўнасці зброі. Добра, дзякуй вялікі. І я думаю, што все ж таки это хутчэй станоўчая дата, тое, што Беларусь 25 гадоў ужо без'ядерная дзяржава. Можа быць, это і не прынесла вялікага шчасця, але, магчыма, прадухіліла некія няшчасці, якія маглі б напаткаць Беларусь яшчэ дадаткова да тых, якія мы зараз з вами назіраем. Ну, а як справы пойдуць далей, тым ліку і з ядернай зброяй вакол Беларусі, а магчыма, і внутры Беларусі, наши гледачы могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і ў тэлеграме Свабода. Усяго найлепшага.